Ужо цяпер з намі на сувязі дарац Святланы Ціханаўскай у міжнароднай палітыцы Франак Вячорка. Вітаем. Вітаю, добрый дзень. Франак, ну напэўна, гэта сёння галоўная тэма. Напэўна, таксама ёсць ужо афіцыйная заява Святланы Ціханаўскай наконт таго, што заяўляе Александр Лукашенко. Нібыта рыхтаваўся дзяржаўны пераварот, забойства яго. Таксама дзесьці на Гомельшчыне ў склепе меліся трымаць ягоных сыноў. Што пра гэта ўсё меркаваць і думаць? Ну, наша позиция однозначная, что это провокация. Мало того, провокация супольная спецслужб России и Беларуси. Никто з офиса Тихановской, ни сама Тихановская не имели понятия ни про подобные деяния, ни про подобное расследование. Выглядает, что эта провокация выгодная, она может быть выгодная и режиму в пэўнай ступени, и Кремлю. Ну і зараз тут належыць разобрацца і ні ў якім разе не рабіць паспешлівых высноваў. Таксама рыхтуюцца санкцыі Злучаных Штатаў. 26 красавіка мы маем даведацца пра гэта ўсё. Ці тут не ідзе гутарка пра тое, каб максімальна сапсаваць адносіны з Вашынгтонам, якія і так не найлепшыя? Я думаю, что адбываецца спроба эскалаваць канфлікт, тому што апошнія некалькі тыдняў, месяцаў нашыя замежныя партнеры спрабавалі пабудаваць пляцоўкі для дыялогу. Мы зараз вядзем кампанію перамоваў, спробы арганізацыі гэтых перамоваў. І відавочна гэта не ўсім падабаецца. Эскаляцыя ідзе не толькі па лініі Вашынгтон-Менск, але таксама па лініі Варшава-Менск, Вільня-Менск. Літву спрабуюць адключыць ад электраэнергіі. Палякам прыгражаюць расправаю над польскай меншасцю Беларусі. Украінцам неафіцыйна пасылаюць сігнал, што калі Украіна будзе падтрымліваць пратэсты ці дэмакратычныя сілы, то яны альбо спыняць пастаўкі неабходнай, крытычна неабходнай прадукцыі в Украіну, альбо адкрыюць мяжу. Таму зараз мы бачым эскаляцыю ўжо ў геапалітычным вымярэнні. Цяпер гэта размова не толькі пра дэмакратычную рэвалюцыю, але і пра бяспеку ва ўсім рэгіёне. Джулі Фішер прыязджае сёння ў Вільню, мы будзем з ёй сустракацца, размаўляць. Яна застанецца тут на 4 дні. І будуць сустрэчы з рознымі і групамі, і будзем абмяркоўваць таксама, як дзейнічаць па лініі прыезду ў Менск, ці ўвогуле гэты прыезд у Менск амбасадаркі адбудзецца. Ну і мы вядзем таксама кансультацыі з кіраўніцтвам Польшчы і з прадстаўнікамі Літвы, менавіта па справах гэтай эскаляцыі канфлікту, як яе прыпыніць і як вярнуцца ўсё-такі ў рэчышча пошуку дыялогу і перамову. Эскалацыя канфлікту ўвесь час адбываецца. Бачым і чарговае абвінавачванне ў гэтым фільме Украіны і Польшчы. Як думаеце, як гэта адаб'ецца далей на палітыцы іншых дзяржаваў? Ці можна чакаць, магчыма, новых нацыянальных санкцыяў, якіх закладаў? Маем некалькі трэкаў, звязаных з санкцыямі. Першы – гэта амерыканскі, калі павінны быць узноўленыя санкцыі, уведзеныя раней. Там было 9 кампаній у спісе, гэты спіс можа павялічыцца. Плюс ідзе размова пра тое, каб пашырыць гэты спіс імёнамі. І зараз будзе гаворка весціся не пра візавыя абмежаванні, як у сакавіку амерыканцы ўвялі супраць 43 асобаў, а пра фінансавыя, эканамічныя абмежаванні, у тым ліку супраць кашалькоў і алігархаў рэжыму. Гэта рашэнне павінна быць ужо агучанае ў бліжэйшы тыдзень-два. Яно разглядаецца, зараз, я разумею, Злучаныя Штаты Амерыкі аналізуюць магчымыя варыянты, як павінен выглядаць санкцыйны спіс. Еўразвяз прыняў прапановы ад краінаў удзельніц сяброў Еўразвязу па санкцыйных спісах. Па нашай інфармацыі, у папярэднім спісе зацверджаным, які быў прыняты бальшынёй краінаў Еўразвязу, 70 імёнаў і каля 10 кампаніяў. Гэты спіс можа быць зменены як у бок павелічэння, так і памяншэння ў найбліжэйшыя дні. Санкцыі самі могуць быць абвешчаныя, ці дата іх абвяшчэння можа быць ужо ў панядзелак. Гэта можа патрываць. Мы
пакуль што згубілі сувязь з Франакам Мячоркам. Спадзяюся, што вернемся ўжо праз момант. Вярнуўся. Франак вярнуўся на сувязь. Працягнем гэтую гутарку. Франак, у мяне тут вельмі важнае пытанне у гэтым кантэксце таго, што з'явілася Масква і ФСБ ва ўсёй гэтай справе. Як тут у штабе, у кабінеце Святланы Ціхановскай пра гэта ідзе гаворка? Ці гульню ўсё ж такі тут галоўны тон задае Менск, ці ўжо цяпер Масква? Цяжка сказаць, таму што закрытых каналаў камунікацыі з Масквой, з прадстаўнікамі Крамля, з экспертнымі групамі практычна няма. Інфармацыя, якую мы атрымліваем, гэта інфармацыя з адкрытых крыніц, праз асобных экспертаў, як правіла, не прамая. Безумоўна, Расія не бачыць магчымасці памяняць цяпер сітуацыю альбо дапусціць транзіту праз новыя выбары. Безумоўна, у іх няма больш прарасійскага чалавека ў Менску, чым Лукашенка. Выглядае, што яны пакуль што ставяць на яго стаўку, трымаюць яго на павадку. Вось гэтая сітуацыя з замахам, яна можа быць спробаю паставіць Лукашенко пад яшчэ большы кантроль і ў яшчэ большую залежнасць ад Крамля. Нічога добрага ў гэтым няма. Сапраўды, на сённяшні дзень Лукашенко з'яўляецца галоўнай пагрозай беларускай незалежнасці, таму што у тым стане, у той сітуацыі, будучы загнаным у кут, ён можа рабіць самыя рызыкоўныя, складаныя, небяспечныя рэчы, у тым ліку прадаваць дзяржаўныя прадпрыемствы і гандляваць суверэнітэтам. Таму нам гэта дапусціць нельга, трэба займаць прынцыповую пазіцыю. У тым ліку пра абарону незалежнасці і спробы абароны суверэнітэту мы будзем гаварыць з нашымі партнерамі, замежнымі партнерамі. Як зрабіць так, каб павялічыць кошт будь-якога ўмяшальніцтва Расіі ў беларускія справы і змусіць Лукашэнку ўсё-ткі пайсці на дыялог. На хвіліначку вярнуся да фільму. Александр Перапечка, эксперт па статыстычных мадэлях і ўсходняй Еўропе, выказаўся так: дзяржаўны пераварот – гэта асноўны спосаб сыходу крывавых дыктатараў. Было б непрафесійна не абмяркоўваць гэтую праблему. Дзяржаўны пераварот – асноўны спосаб сыходу крывавых дыктатараў. Было б непрафесійна не абмяркоўваць гэтую праблему і разнастайныя сцэнары змены рэжыму ў Беларусі. Але, паўтараю, абмяркоўваць можна ўсё, а вось атрымаць сродкі і займацца планаваннем – зусім іншае. І, уласна, хацелася б запытаць Франака, ці ён яшчэ з намі на сувязі, запытацца вашага меркавання. Уласна, ці існавала такая пагроза распрацоўкі плану захопу ўлады, ці выглядае гэта проста на дыскусію, якая, натуральна, кожны з нас хіба абмяркоўвае розныя сцэнары развіцця далейшых падзей у Беларусі? Мы паслядоўна выступаем за мірны пераход да дэмакратыі праз правядзенне новых выбараў. Правядзенне новых выбараў магчыма толькі праз дыялог. Дыялог павінен прыняць рашэнне, хто будзе кіраваць краінай падчас правядзення новых выбараў да таго, як новае кіраўніцтва ўступіла ў законную сілу. На якіх умовах гэтыя выбары будуць адбывацца, якім чынам будзе забяспечаная дэмакратычнасць і празрыстасць гэтых выбараў. Толькі мірныя спосабы транзіту, толькі негвалтоўныя спосабы супраціву. Мы абмяркоўваем усе магчымыя варыянты, як прывесці Беларусь да дэмакратыі негвалтоўна. Менавіта Лукашенко, той, хто развязвае гвалт, магчыма, гэтая правакацыя, якую яны ўчынілі учора і, в прынцыпе, распрацоўвалі доўгі час, гэта спроба эскаляваць і змусіць людзей да гвалтоўных дзеянняў. Таму што гэта развязала рукі і спецслужбам, і вайскоўцам, рэжыму, і, магчыма, нават Крамлю. Але мы гэта не дапусцім. Мы павінны ўсё-ткі трымацца дысцыпліны негвалтоўнага супраціву, якая аказвае ціск. Унутры сістэма гніе. Як нехта казаў, пажар на трафяніках. Яно можа ўспыхнуць ад любой іскры. І нават цяперашняя сітуацыя з гэтымі арыштамі, з гэтай справай можа быць той іскрай, якая гэты працэс пераходу, змушэння да дыялогу паскорыць.
Але дзеля таго, каб быў дыялог, я таксама ўвесь час гэта паўтараю, што павінна быць два бакі. Святлана Ціхановская, кабінет Святланы Ціхановскай. Увесь час вы гаворыце пра гэта, што ёсць гэтае жаданне дыялогу. Увесь час гэта таксама падкрэсліваюць міжнародныя структуры, што гатовыя да гэтага дыялогу. Але Александр Лукашенко, вось нават у гэтым учорашнім выказванні, ён таксама ні пра які дыялог не гаворыць. Ён гаворыць толькі пра пагрозы, увесь час будзе яшчэ горш і дэкларуе, што нейкі дэкрэт мае падпісаць. Мяне таксама цікавіць, што ён мае на ўвазе пад гэтым эпахальным рашэннем, да якога ён так доўга ішоў і да якое мае зараз фармалізаваць. Я спадзяюся, гэта не звязана з беларускім суверэнітэтам, тэрытарыяльнай цэласнасцю і незалежнасцю. Магчыма, ён спрабуе зрабіць яшчэ адну сімуляцыю дэмакратычнай трансфармацыі, а магчыма, паспрабуе наадварот выкарыстаць вось гэтую сітуацыю з абвінавачваннямі ў перавароце для закручвання гаек, для яшчэ большай хвалі рэпрэсіяў. Яму ж трэба апраўдваць, чаму столькі людзей сядзіць у турмах, чаму іх катуюць, чаму затрымліваюць польскую меншасць, чаму хапаюць журналістаў. Каб гэта апраўдаць, яму трэба знешнія ворагі, яму трэба аргументы, падставы. Ён гэтыя падставы стварае так, як умее, такім старым дзедаўскім КГБшным метадам. Таксама гэта верагодна. Зараз мы бачым спробы сарваць магчымасці дыялогу, таму што, здавалася, апошні месяц мы дабіліся пэўнага прагрэсу, з'явіліся пэўныя кантакты ў пэўных групах, і мы бачым зараз, што зноў такі адкат назад, зноў эскаляцыя. Ну і тут трэба большы ціск на Лукашэнку. Я думаю, што ціск пры дапамозе і санкцыяў, і разумнай ізаляцыі, ён проста неабходны. Пры гэтым трэба памятаць, што пагроза з боку Расіі, она таксама існуе. Таму гэта ізаляцыя, она не павінна прывесці да паглынання Беларусі Расіі. Але ці Александр Лукашенко тут проста персанальна не помсціць усім беларусам, бо, уласна кажучы, тое, што ён робіць, гэта выглядае як ненавісць уласнага народу. Я думаю, што ён пацук загнаны ў кут, у якога вельмі мала выхадаў засталося. Ягоная сістэма, якую ён будаваў усё жыццё, развальваецца. Адзіныя верныя людзі — гэта салдаты, група сілавікоў, гэта тыя красавцы, якія стаялі на рубяжах. І ён адчувае сябе вельмі няўпэўнена. Верныя пакуль маюць грошы, хіба? Яны маюць грошы, дубінкі, зброю, сістэмы абароны, браневікі. І ў гэтым іх перавага. Але ўсё роўна большасць супраць гэта. Маральная перавага на баку народа і пратэстоўцаў. Ён гэта разумее. Ён успрыняў, напэўна, упершыню за сваё прэзідэнцтва, зразумеў, што ён прайграе. І ён зараз спрабуе, магчыма, такім чынам выбудаваць свой патэнцыйны сыход, каб ён заставаўся, калі не героем, то хаця бы не прайграўшым. І тут кожны месяц, кожны тыдзень зацягвання ён прыводзіць усё больш і больш да таго, што ён менавіта сыдзе бясслаўна. І я тут проста хачу яго і заклікаць людзей вакол рэжыму Лукашэнкі прымаць рашэнне самастойна. Не трэба выконваць бяздумныя загады. Дастаткова, каб адзін дзень, адзін тыдзень сістэма прабуксоўвала на некалькіх узроўняў, каб загады зверху, спушчаныя з адміністрацыі, не выконваліся, і тады паваліцца ўся рэшта. Гэтая вертыкаль, яна гніе. Мы бачым гэтыя званкі, якія паступаюць ад рознага рангу вайскоўцаў і чыноўнікаў, некалькі ўжо былых звязаліся за апошнія тыдні. І ўсё кажа пра тое, што ўсе няўпэўнена сябе адчуваюць і хочуць хутчэй развязаць гэты крызіс, і яны віняць у гэтым Лукашэнку. Пытанне, у іх няма проста доступу, магчымасці паўплываць на прыняцце рашэнняў. І мы павінны даць з аднаго боку сілу гэтым людзям, з іншага боку націснуць на адміністрацыю прэзідэнта, каб яна пайшла на саступкі. Ну і таксама хіба важная падзея, тое, што Святлана Ціхановская неўзабаве ўзначаліць парламенцкую дэлегацыю на парламенцкай асамблеі Еўранэст, якія гэта магчымасці, уласна, дае нам, беларусам. Будзе вельмі гарачы тыдзень 20-га паседжання Еўранэсту. Гэта парламенцкія дэлегацыі
5 краін усходняга партнерства, 60 депутатаў еўрапарламенту і дэлегацыя ад Беларусі 10 чалавек, якую узначальвае Святлана Ціханаўская. Размова будзе пра тое, каб Беларусь была ўключана і была прадстаўленая Ціханаўскай координацыйнай рады і палітычнымі партыямі дэмакратычнымі. Будуць прапановы склікаць міжнародную місію высокага ўзроўню па развязанні крызіса ў Беларусі. Мы будзем прапаноўваць сфармаваць такую групу 3+1 для абмеркавання сітуацыі бяспекі ў рэгіёне Малдова, Украіна, Грузія і Беларусь, прадстаўленая Ціханаўскай. І будзем абмяркоўваць таксама супольныя дзеянні на міжнароднай арэне, каб стабілізаваць сітуацыю ў рэгіёне з аднаго боку і забяспечыць дэмакратычны транзіт улады ў Беларусі. Джулі Фішер знаходзіцца ў Беларусі. Парламенцкая асамблея Рады Еўропы абмяркоўвае дзве рэзалюцыі. Адна па выбарах, адна пра неабходнасці дыялогу. Одну рэзалюцыю аўтар лорд Бленкатра, з якой Ціханаўская сазвоньвалася на мінулым тыдні, Александр Луі па дыялогу і па парушэннях правоў чалавека. І будуць званкі на гэтым тыдні з генеральным сакратаром Рады Еўропы, это вельмі высокі ўзровень, з прэзідэнтам парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Мы паспрабуем таксама задзейнічаць механізмы Рады Еўропы, таму што гэта і міжнародныя суды, гэта венецыянская камісія, каб яны больш актыўны ўдзел бралі ў беларускім пытанні, ў вырашэнні крызісу, ну і былі больш жорсткія і больш паслядоўныя ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі. Нам гэта патрэбна цяпер як паветра. Франак, там прагучала хіба агаворка, хацеў бы дакладніць, што Джулі Фішер не ў Беларусі, ў Літве, так, яна знаходзіцца, бо ці яна будзе знаходзіцца ў Беларусі, то гэта яшчэ вялікае пытанне, і ці ўвогуле будзе ўручаць гэтыя граматы Александру Лукашэнку, калі б яна паехала ў Беларусь. Тут вельмі шмат гэтых пытанняў, безумоўна, за гэтым усім будзем сачыць. Джулі Фішер прылятае, ці ўжо прыляцела, я так разумею, у Вільню, і, напэўна, будуць гэтыя спатканні са Святланай Ціханаўскай. Франак, тут такі важны момант. Святлана Ціханаўская ўзначальвае гэту дэлегацыю па Беларусі ў парламенцкай асамблеі, але ці будзе нейкі афіцыйны прадстаўнік той улады, якую трымае сёння рэжым? Таксама, ці адзінымі прадстаўнікамі Беларусі будзе дэлегацыя, якую ўзначальвае Святлана Ціханаўская? Не будзе прадстаўнікоў рэжыму. Будзе Святлана Ціханаўская, прадстаўнікі НАУ Паўла Латушкі, штабу Бабарыкі, координацыйнай рады, некалькіх палітычных партыяў Беларусі, якія зарэгістраваныя і не толькі. Агулам 10 чалавек. І яны будуць гаварыць ад імя Беларусі. Наша мэта фармалізаваць удзел беларускай дэлегацыі не на ўзроўні лукашэнкаўскага парламенту, а на ўзроўні грамадзянскай супольнасці. Гэта прэцэдэнт, гэта новае, для гэтага трэба палітычная воля, найперш еўрапейскіх структураў, але я спадзяюся, мы даб'емся. Пакуль Александр Лукашенко раскручвае нейкія змовы, вось гэтыя палацавыя перавароты і гэтак далей у дзяржаўнай прапагандзе, то Святлана Ціханаўская цяжка працуе, і, як бачна, яе прымаюць сапраўды на найвышэйшым узроўні як прэзідэнтку. І гэта абсалютна ўражвае ва ўсім гэтым, што б не казаў Александр Лукашенко. Ну і таксама рэзалюцыя парламенцкай асамблеі Еўранэст, яны маюць уплыў, вось мы маглі бачыць на прыкладзе Украіны, але як будзе ў Беларусі, ці прыслухаюцца улады, тыя, хто называюць сябе ўладамі ў Беларусі цяпер, да рэзалюцыяў? Якое значэнне гэтая рэзалюцыя будуць мець практычнае? Я думаю, што мы не будзем падманваць адно аднога. Мы ведаем, што Лукашенко зараз не чытае ані рэзалюцыі, ён у стане выжывання, самазахавання, самазберажэння. У яго сапраўды там мрояцца замахі на яго, гомельскія падвалы і невясёлыя перспектывы. Ён сапраўды ў страху, у паніцы, туды яшчэ падліваюць бензіну ў гэтую паніку і ў гэты ягоны стан. Таму яго трэба зараз рабіць так, каб ён не натварыў яшчэ больш бяды і шкоды. Рэзалюцыі неабходныя, каб ствараць механізмы, інструменты для спадсправаздачнасці, каб запускаліся суды па універсальнай юрысдыкцыі ў краінах еўразвязу і не толькі, каб можна было ўзбуджаць справы супраць сілавікоў, якія гвалтуюць, катуюць і б'юць невінаватых людзей. Неабходныя, каб адпраўляць маніторынгавыя місіі. Беларусь не ўваходзіць у Раду Еўропы, таму прымусіць Беларусь да выканання немагчыма. Але заахвоціць іншыя краіны Рады Еўропы, куды ўваходзіць у тым ліку і Расія,
дзейнічаць больш рашуча, паслядоўна і супольна, гэта магчыма. Ну і памятаем пра законы. Венецыянская камісія – гэта група экспертаў пад Радай Еўропы, якая дае ацэнку законам. Мы будзем прасіць, патрабаваць, каб усе крымінальныя артыкулы, па якіх зараз судзяць невінаватых людзей, актывістаў, блогераў, былых кандыдатаў на прэзідэнта. Артыкул 2334 ён атрымаў прафесійную ацэнку экспертную з боку Венецыянскай камісіі. І мы будзем прасіць і звяртацца потым, у тым ліку да пракурора міжнароднага крымінальнага суда, каб для Беларусі быў вызначаны пэўны трэк, каб беларуская справа, беларускі кейс, усе гэтыя сведчанні, а ўжо сабраныя сотні доказаў, катаванняў, каб яны ўсё-таки знайшлі сваё месца альбо ў Гаагскім трыбунале, альбо ў міжнародным крымінальным судзе і іншых, еўрапейскім судзе, альбо ў іншых міжнародных інстанцыях. Франек, напрыканцы нашай гутаркі, вяртаючыся да гэтай справы, якую Александр Лукашенко раскручвае пра гэтую змову, тут прагучаў вельмі важны момант у ягоным выказванні. Ён кажа, што тут ФБР, не ведаю, якім бокам увогуле з'яўляецца, бо гэта ўнутраная служба Злучаных Штатаў, ЦРУ таксама з'яўляецца. Верагодна, што Александр Лукашенко пра усе службы амерыканскія, якія чуў, ён проста іх агучыў. Але ён таксама агучвае, што тут такія загады забойства кіраўніка краіны не могуць праходзіць без самага высокага ўзгаднення, самага высокага ўзроўню. То бок тут відавочна ён указвае на Джо Байдена, на амерыканскага прэзідэнта. Гэта вельмі сур'ёзнае абвінавачанне і для міжнароднай палітыкі, для дыпламатыі. Ці нейкім чынам у Вашынгтоне гэтую заяву ўвогуле заўважылі і нейкім чынам на яе рэагуюць, ці штосьці пра гэта па сваіх каналах ведаеце? Я думаю, што яны самі будуць рабіць заявы. Амерыканская амбасада ў Менску ці дзяржаўны дэпартамент. Тут я не маю права каментаваць, ад іх імя выступаць, але ведаю, што яны ў курсе гэтай сітуацыі. Ведаю, што насамрэч усе ў шоку. Усе ў шоку і ад таго, як гэтая аперацыя была зладжаная, і ад таго, як затрымлівалі людзей у Маскве, і ад падачы, і ад прэс-рэлізу ФСБ. Гэта сапраўды для Беларусі беспрэцэдэнтна. І рэакцыя, я думаю, можа быць вельмі жорсткая на гэтыя дзеянні. Я думаю, што і акрамя санкцыяў могуць быць іншыя, больш рашучыя захады у дачыненні да Беларусі. Я ведаю, што Польшча, Літва разглядала ці разглядаюць магчымасці эканамічнай блякады, у тым ліку закрыццё межаў для буйнога гандлю, для фураў і для чыгуначнага гандлю. Вот розныя дзеянні, як спыніць Лукашэнку, яны ўсе на стале. І тут трэба разумець, што адказнасць і віна ляжыць цалкам на рэжыме за ўсе наступствы, якія вот гэтая ізаляцыя міжнародная можа прывесці. Гэтаму трэба спыніцца ў прадукцыі нейкіх абсурдных серыялаў чарговых ад Ніка і Майка, а заняцца дыялогам і сур'ёзнымі справамі, калі Александр Лукашенко не хоча чарговых санкцыяў. Хаця пасля гэтага ўсяго цяжка казаць, якія наступствы для яго асабіста будуць. Дзякуй за гэтую размову. Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай у міжнароднай палітыцы, быў з намі на відэасувязі